27 студзеня 1945 года Чырвоная армія вызваліла канцэнтрацыйны лагер Освенцим на тэрыторыі Польшчы, дзе было знішчана звыш мільёна яўрэяў і людзей іншых нацыянальнасцяў. На тэрыторыі толькі аднаго Брэста на пачатку вайны загінула каля 34 тысяч яўрэяў з 50-тысячнага насельніцтва горада. Гэты мемарыяльны знак установлены практычна на месцы першага расстрэлу вязняў брэсцкага гета. Штогод тут збіраюцца людзі, каб ушанаваць памяць тых, хто быў расстраляны. Брест – адзіны город у гісторыі гета, дзе яўрэйская абшчына была знішчана цалкам. Это очень важная вот эта память, и кроме этой памяти очень важно действие, которое будет возрождать именно вот те дела, которые вот были убиты и уничтожены во время войны. Сярод удзельнікаў мітынгу моладзь, грамадскасць горада, прадстаўнікі дыпламатычных прадстаўніцтваў замежных краін. Все мы вместе помним уроки истории, и навряд ли те ростки нацизма, которые сейчас появляются, мы не дадим им взраститься. Мы сделаем все, чтобы та трагедия не повторилась. На традыцыйным памятным мерапрыемстве прагучала памінальная малітва.